Дзяржаўтаінспекцыя Гомельскай вобласці праводзіць комплекс прафілактычных мерапрыемстваў «Дзіцячы аўтобус» у цэнтры ўвагі захавання бяспекі пры перавозцы дзяцей. Да 31 мая інспектары будуць правяраць выкананне правілаў дарожнага руху вадзіцелямі аўтобусаў. У ДАІ таксама нагадваюць, што ў кожнага дзіцяці ў аўтобусе павінна быць індывідуальнае месца, а ў салоне на групу з 20 дзяцей мінімум адзін суправаджаючы. Перевозкам организованных групп детей предъявляются особые требования со стороны госавтоинспекции. Так, водители должны пройти в подразделениях ГАИ обязательный инструктаж. Не менее чем за 7 дней автобусы должны пройти дополнительный технический осмотр. Также, если поездка длиной более 450 километров, то необходимо, чтобы участвовали в перевозке как минимум 2 водителя. А также с 11 вечера до 5 часов утра такие перевозки и вовсе не осуществляются. Исключение составляет только подвоз детей к железнодорожным вокзалам и аэропортам.